Добрый дзень, гэта канал Свабода Прэміум, тут Ганна Соус і моя суразмоўца, дэмакратычная лідарка Беларусі Святлана Тихановская. Добрый дзень, Святлана. Добрый дзень, Ганна. Сёння 55-й дзень вайны Расіі супраць Украіны, у якой улады Беларусі прадаставілі тэрыторыю краіны для агрэсара. Святлана, як вы сфармулюеце тры галоўныя задачы вашага штабу дэмакратычных сілаў цяпер, калі з тэрыторыі Беларусі ішлі войскі на Бучу, калі з беларускіх аэрадромаў ляцяць ракеты на украінскія гарады? Ну, па-першае, што новага, мы павінны дамагчыся вываду расійскіх войскаў і аднаўлення незалежнасці Беларусі. І нам трэба захаваць добрае імя беларусаў па ўсім свеце і данесці, што мы беларусы, мы не захопнікі, мы не агрэсары, мы не падтрымліваем гэту вайну. Другая мэта, яна засталася тая ж самая, гэта вызваліць усіх палітвязняў, хто знаходзіцца за кратамі па палітычных матывах, закрыць усе палітычна матываваныя справы, каб усе маглі вярнуцца дадому. І трэця мэта, гэта дамагчыся сыходу Лукашэнкі правесці новыя сумленныя выбары. Гэта мэта засталася тая ж самая, бо мы разумеем, пакуль Лукашенко застаецца ва ўладзе, ён будзе спрабаваць гандляваць палітвязнямі, дабівацца нейкіх саступак і пры гэтым нічога не робячы. Бо ён ужо не раз так рабіў за свае 28 год, і нельга дазволіць яму сысці ад адказнасці за удзел у гэтай агрэсіі супраць Украіны. Ён зараз кажа, што нібыта ён не хацеў вайны, але сам нас у гэту вайну цягвае. І тое, што зараз ее развязць іншыя краіны накладваюць санкцыі на рэжым Лукашэнкі, гэта цалкам яго віна і цалкам яго адказнасць. Вот цяпер улады робяць спробы наладзіць адносіны з Захадам. Вот і я хацела ў рэчышча гэтага папрасіць вас пракаментаваць нядаўні ліст кіраўніка МЗС Беларусі Владимира Макея, прапанову распачаць дыалог, ну, пры тым, што не мяняецца палітыка ўнутры краіны. Вы ведаеце, я думаю, што гэта нейкі крок адчаю, бо палітыка рэжыму дзеяння цягам апошніх гадоў прывялі нашу краіну нікуды, і зараз яны шукаюць, як выкруціцца з гэтай сітуацыі. Яны бачаць, што людзі не змірыліся, што эканамічная сітуацыя пагаршаецца, вайна Расіі не стала паспяховай, і яны спрабуюць неяк перайграць гэту сітуацыю, як заўжды гэта было, і яны зараз спадзяюцца, што Захад можа заплюшчыць вочы на увесь той тэрор у нашай краіне, які праводзіў Лукашенко. І гэта такая наіўная спроба паўтарыць той манёўр ці трук, які яны правялі пасля выбараў у 6-м годзе, у 10-м годзе. Захад тады стаміўся, і Лукашенко паабяцаў нейкія перамены, і яны неяк дамовіліся. Але зараз іншы час, відавочна, і Лукашенко ўжо больш не такі устойлівы, і я ўпэўнена, што на сённяшні дзень без вызвалення ўсіх нашых людзей з турмаў ніякага дыялогу быць проста не можа. І ўвогуле дыялог можа і павінен быць паміж беларусамі, а не паміж Лукашэнкам і Захадам. Бо гэта будзе прафанацыя, а не дыялог. Вы гаворыце пра крок адчаю, вы гаворыце, што гэта наіўны крок. Ну, вот яшчэ адна інфармацыя ходзіць в сацыяльных сетках, я не ведаю, наколькі яна дакладная. Вот нібыта экс-міністр замежных справаў Беларусі Сергей Мартынаў вядзе закрытыя перамовы аб змягчэнні санкцый, абмяркоўваецца амністыя 300 палітычных вязняў, абмен на аднаўленне транзіту праз порт Клайпеды. Ну і нібыта Менск прапанаваў вызваліць і вывесці з краіны Сергея Тихановскага, вашага мужа. Калі гэта сапраўды так, якая ваша пазіцыя? Я бачыла гэту інфармацыю. Я павінна сказаць, што зараз у Менску працуюць некалькі міжнародных арганізацый, якія спрабуюць арганізаваць пляцоўкі для перамоваў, нейкія круглыя сталы паміж прадстаўнікамі рэжыму і нібыта беларускага грамадства. І пры дапамозе гэтых пляцовак рэжым
прамацвае, на што гатовы пайсці захад і ці гатовы яны зняць санкцыі ці частку санкцый. Але я не веру, што рэжым збіраецца нешта рабіць. Мне нічога не вядома, што яны там дамаўляюцца пра Сергея, пра нейкія другія рэчы. Для мяне гэта чарговая гульня, гэта пыл у вочы, і мы настойваем на тым, што вызваленыя павінны быць усе, і не пад хатні арышт, як Анжеліка Борыс, напрыклад, а на рэальную свабоду. Я ўпэўненая, што сам Сергей адказаў бы на гэтае пытанне менавіта так. Святлана, маглі б удакладніць, вы кажаце пра некалькі міжнародных арганізацый, якія намацоўваюць вот эту глебу для перамоваў у Менску. Што гэта за арганізацыі? Ведаце, я не думаю, што я магу іх называць, калі быць сумленнай. Беларусы, якімі ў свеце захапляліся, іх падтрымлівалі, ім спачувалі, пасля 24 лютага сталі парыямі, сталі грамадзянамі краіны саўдзельніка агрэсара, так, саўдзельнікамі агрэсара. Я хацела запытацца, ці вы самі персанальна вот ужо адчулі гэта на сабе праз скарачэнне падтрымкі, праз іншы фармат сустрэчаў, пра іншую увагу да вас, да вашай каманды, увогуле да тэмы Беларусі? Я не магу сказаць, што падтрымкі стала менш. Мабыць, стала менш увагі, бо зараз увесь свет сканцэнтраваны на тым, каб дапамагчы ўкраіне, і гэта зразумела, бо ад лёсу Украіны зараз залежыць лёс Беларусі. Ва ўкраіне расійскія войскі руйнуюць гарады, расстрэльваюць і гвалцяць мірных жыхароў. І ведаеце, кожны дзень праводжу сустрэчы і тлумачу, што падзеі ва ўкраіне яны непарыўна звязаны з Беларусю, бо і ўсё гэта частка адной праблемы. І неўзабаве я планую візіты ў Берлін, у Гаагу, Вашынгтон, у Брюссель, і там мы будзем размаўляць пра вывад расійскіх войскаў з тэрыторыі Беларусі, удзел Беларусі ў перамовах пра бяспеку рэгіёну, пра дапамогу беларускім добраахвотнікам, арганізацыям, медыям. Мы таксама паступова вырашаем пытанні і з візамі, з міграцыяй, бо насамрэч за апошні месяц мы атрымалі шмат паведамленняў ад нашых беларусаў, што яны сутыкнуліся з фактамі дыскрымінацыі у Польшы часцей за ўсё, і многія скардзяцца, што не могуць атрымаць дакументы, не могуць атрымаць візы. Але гэтае пытанне ў Польшчы ўжо вырашылася. Прэзідэнт Дуда падпісаў закон пра беларусаў, і на днях была створаная аналагічная рабочая група ў Эстоніі. Гэта ўсё вырашаецца, але гэта займае пэўны час, і здаецца, што нічога не робіцца, але ж гэта не так. І мы разумеем, што праз дзеянне Лукашенка моцна пацярпеў імідж беларусаў і Беларусі, і мы кожны дзень працягваем тлумачыць палітыкам і грамадзянам іншых краін, што беларусы гэта не Лукашенка, што гэта Лукашенка пусціў войскі на нашу тэрыторыю, ён суагрэсар, ён злачынца, а беларусы змагаюцца з ім 2020 года. І не варта караць усіх беларусаў за Лукашенку. І на кожнай палітычнай сустрэчу я тлумачу, і кожным інтэрв'ю, што беларусы супраць гэтай вайны. Я расказваю пра гераічныя ўчынкі рэйкавых партызан, нашых добраахвотнікаў. І мне здаецца, што нам удалося памяняць стаўленне да Беларусі і да беларусаў, і мы ўжо чуем нават словы падзякі ў адрас беларускага народа ад украінскіх афіцыйных асоб. І мы спачатку адчувалі нейкую крыўду з іх боку, чаму вы не выходзіце супраць Лукашенка, але зараз адчуваецца разуменне нашай сітуацыі. Я размаўляла са Святланай Алексеевич і запыталася яе пра пачуццё віны, калектыўнай віны вот за тое, што цяпер адбываецца. А яна сказала, што это добрае пачуцце, таму што ты тады можаш адчуваць чужы боль. Якая ваша пазіцыя у пытанні пра калектыўную віну, пра калектыўную адказнасць беларусаў? Насамрэч, віна беларусаў можа быць толькі ў тым, што ў нашай краіне на працягу апошніх 28 год пануе тыран,
які захапіў уладу, які распачаў тэрор супраць свайго народу і супраць суседзяў. У Беларусі цяпер пануе калабарацыйны рэжым, які не служыць інтарэсам народу, а служыць інтарэсам Масквы, перш за ўсё. І ці павінны беларусы несці адказнасць за гэта? Я лічу, што не павінны. І гэта не беларусы пусцілі войскі, чужыя войскі на нашу тэрыторыю, не беларусы дазволілі наносіць удары па Украіне. Беларусы выступаюць супраць вайны, яны змагаюцца супраць расійскай акупацыі. І мне здаецца, што тое, што наступ на Кіеў праваліўся, гэта заслуга ў тым ліку беларускага народа. І заслуга беларусаў у тым, што для расейцаў Беларусь не стала надзейным тылам у гэтай вайне. Святлана, калі аналізаваць сітуацыю з пазіцыі сённяшняга дня, красавіка 2022 году, як бы вы маглі патлумачыць, чаму пасля жніўня 2020 году так не атрымалася арганізаваць вашу сустрэчу Владзімірам Зеленскім? Вы сустракаліся, бадай, з усімі лідарамі дэмакратычных краінаў, але не з ім. Чаму так адбылося і ці ёсць шанец такі цяпер? Да, насамрэч, такой сустрэчы двухбаковай, афіцыйнай з прэзідэнтам у мяне не было, але мы менавіта адразу пасля выбараў мы сустракаліся, я і мая каманда, на працоўным узроўні з рознымі прадстаўнікамі ўраду. Мне паведамлялі, што украінскі ўрад пазбягае публічных сустрэч, тады гэта было, каб не раздражняць Лукашэнку, бо ён ім тады абяцаў, што з тэрыторыі Беларусі ніколі па іх не будзе нанесены ўдар. І я разумею іх асцярожнасць, яны імкнуліся захаваць жывымі сваіх людзей, сваіх грамадзян. І іншая справа, што Лукашенко іх падмануў, і іхнія вочы таксама адчыніліся, і тады многія ва ўкраіне верылі яму, сёння ўсё зразумела. Яны бачаць, што словы Лукашэнкі нічога не вартыя, і я спадзяюся, я буду радая, што мая сустрэча прэзідэнта Зеленскага адбудзецца калі-небудзь. Будзем чакаць, будзем глядзець. Яшчэ такое пытанне: ці вы усведамлялі раней, наколькі важны быў для украінцаў все гэтыя гады адказ на пытанне, чый Крым, і наколькі беларускі адказ ці не адказ на гэтае пытанне ўплываў на іх стаўленне? Пасля 2014 года пытанне Крыму стала прынцыповым для украінцаў. Гэта як, знаеце, такі маркер свой чужы. І Расія анексавала Крым, парушаючы міжнароднае права, і на той момант мне здаецца, што рэакцыя свету была не вельмі рашучая. І я гэта зразумела менавіта ў 2020 годзе, калі пачала камунікаваць з украінскімі журналістамі, з украінскімі палітыкамі. Але з тых часоў мая пазіцыя не мяняецца, і я заўжды кажу, што Крым украінскі. А пазіцыя Сергея? Ён зараз не можа адказаць. А як вы думаеце, як бы адказаў? Я думаю, што адказаў бы, канешне, што Крым гэта украінскі. Я заўважаю, не толькі я, у сацыяльных сетках такую цэлую кампанію хейту, накіраваную як на вас асабіста, так і на вашу каманду. Вядома, што Зянон Пазняк раней крытычна выказваўся на ваш адрас. Цяпер такая цэлая кампанія, ёсць назіранні, што яна нагадвае і планаваную акцыю. Прыкладна ў адзін час з'яўляюцца новыя паблікі ў соцсетках, і яны спрабуюць знішчыць вашу рэпутацыю, знішчыць працу, якую робіце. Ці аналізавалі ў штабе, хто што стаіць за гэтай кампаніяй, каму выгадна, як можна супрацьстаяць? Ведаеце, спачатку гэта было вельмі балюча, але я неяк навучылася не звяртаць на гэта ўвагі. Але ж хочу сказаць, што канструктыўную крытыку я слухаю заўсёды. І я пра гэта ўжо казала, што нават у
асабіста ў інстаграме я камунікую з некаторымі людзьмі, якія не падтрымліваюць нашыя каштоўнасці, але канструктыўна і аргументавана даносяць свае пазіцыі. І я адказваю ім, што я адказваю такім людзям, бо гэта частка маёй працы, але справа ў тым, што многія чакаюць ад мяне занадта шмат. Ведаеце, што Ціхановская ўсё за іх зробіць, павырашае ўсе праблемы. І я адразу кажу, што не, так не можа быць. Бо перамены ў Беларусі, вызваленне палітвязняў, гэта справа кожнага беларуса. І гэта адказнасць усіх нас у роўнай ступені. І, на жаль, каб перамагчы дыктатуру, недастаткова было усім нам аднойчы прагаласаваць на выбарах. І таму усіх, хто разачараваны, што я яшчэ не давяла краіну да перамогі, да новых выбараў, я насамрэч разумею. Але я ж такі самы чалавек, які, нягледзячы на цяжкасці, проста не спыніў свае намаганні. А як супрацьстаяць гэтаму хейту? Мабыць, фокусавацца на канкрэтных дзеяннях, на справах, на нечым стваральным, што прывядзе нас да гэтай перамогі. І мы добра ўсе ведаем, што ёсць антываенны рух, які можа перарасці ў вызвольны рух. Ёсць план перамога, ёсць магутны валанцёрскі рух, які цяпер дапамагае ў краіне. І працы знойдзецца для кожнага. Это вельмі проста хейціць, вельмі проста паліваць брудам, але ж рабіць нешта пэўнае, гэта шмат цяжэй. Скажыце, як змянілася ваше асабістае стаўленне да Расіі, да расейцаў пасля 24 лютага? Калі параўнаць, напрыклад, з вашай пазіцыі ў жніўні 2020 году, ці, напрыклад, з вашай пазіцыі 5 гадоў таму, калі вы палітыкам зусім не былі. У звароце да Зяленскага я слухала, вы тлумачылі, чаму прагучалі гэтыя словы пра мудрага Пуціна. Як цяпер бы назвалі Пуціна? Насамрэч, 5 гадоў таму я палітыкай увогуле не цікавілася, як і большасць беларусаў. І хто была для нас Расія? Суседзі, сябры, як нас запэўнілі ўвесь гэты час. І ў 2020 годзе мы рабілі ўсё, і ў тым ліку нейкія дыпламатычныя хады, каб не дапусціць умяшання Расіі ў беларускай справы. І гэты мудры Пуцін да гэтага часу мне прыпамінаюць беларусы. Гэта таксама быў такі дыпламатычны спосаб данесці нашу пазіцыю, што не ўласці, гэта наша справа. На жаль, тады гэта было безвынікова, і ведаеце, я да апошняга не хацела верыць, што Расія зможа распачаць поўнамаштабную вайну. А ўжо тое, што потым ці пазней Расія зрабіла, што мы ўсе ўбачылі ў Бучы, Барадзянцы, у Гастомелі, і гэта проста не ўкладваецца ў галаве, і адказнасць і віну за гэта нясе Крэмль. А як бы вы Пуціна назвалі цяпер? Пуцін зараз гэта агрэсар. Беларускія добраахвотнікі, пра якіх вы ўжо сказалі, беларускія лекары, беларускія валянтэры, беларускія партызаны і шмат людзей цяпер не толькі дапамагаюць Украіне, яны абараняюць гонар, годнасць усіх беларусаў, якія фармальна аказаліся закладнікамі рашэння ўладаў прадаставіць тэрыторыі Расіі для удару па Украіне. Якую вы бачыце ролю дэмакратычных сілаў, сваю ролю ў тым, каб беларусам не сказалі, як сказалі раней расейцам, нікогда мы не будзем братьямі? Зараз вельмі важна, каб голас беларусаў пастаянна гучаў у Беларусі, у свеце і, канешне, ва Ўкраіне. Беларусь не павінна згубіцца за падзеямі ва Ўкраіне, дзе ідзе вайна, і, канешне, не павінна стаць разменнай манетай у чужых здзелках. Наша задача гэтую пазіцыю даносіць, пазіцыю, што мы супраць вайны, што беларускі народ абараняе сваю незалежнасць, свой суверэнітэт і падтрымлівае народ Украіны. Мы
павінны не дапусціць уводу беларускіх войск ва ўкраіну, і у нас ёсць дадзеныя, што гэта мусіла адбыцца у першыя дні, калі вайна пачалася, але нешта пайшло не так. І я ўпэўнена, што гэта заслуга беларусаў, што зараз Расія адводзіць свае войскі з Беларусі. Але, на жаль, мы павінны разумець, што гэтыя войскі могуць у любы момант вярнуцца, і да гэтага трэба быць гатовымі. І мы ж помнім, што 1000 людзей выйшлі на мірны пратэст 27 лютага, ведаючы, што яны рызыкуюць здароўем, што яны рызыкуюць свабодай, нават жыццём. І беларускім кіберпартызанам, рэйкавым партызанам удалося прадухіліць працу беларускай чыгункі на агрэсараў. І беларусы аказваюць супраціў, ведаеце, усюды, і кожны змагаецца як можа. І наша задача данесці гэту інфармацыю да ўсяго свету. Наша задача усе намаганні накіраваць на дапамогу Украіне, бо там ідзе змаганне за нашы абедзве краіны, за бяспеку нават усёй Европы. І акрамя таго, вельмі важна, каб палітыкі ўсяго свету пачулі наша патрабаванне вывесці расійскія войскі не толькі з Украіны, але з Беларусі таксама. Ні ў якім разе нельга дазволіць Лукашэнку ухіліцца ад адказнасці за тое, што ён зрабіў. Як я ўжо казала, нельга дапусціць гандлю палітвязнямі, нельга дапусціць ніякіх здзелак з рэжымам. Наша патрабаванне, што ўсе арыштаваныя па палітычных матывах павінны быць вызвалены і рэабілітаваны. Кіраўнік вашего кабінету Валер Кавалеўскі нядаўна прыязджаў у Кіеў. Мы уже пачалі гаварыць пра магчымасць вашай паездкі ва ўкраіну, што такая праца робіцца, такія перамовы вядуцца. На якім узроўні адбываецца цяпер камунікацыя з уладамі Ўкраіны? Валер Кавалеўскі у сваім візіце сустракаўся з кіраўніцтвам Верховнай Рады, з прадстаўнікамі офісу прэзідэнта, з рознымі палітыкамі. І мы таксама плануем адкрыць пастаянны офіс у Кіеве, які дапаможа нам развіваць адносіны з украінскім бокам. І ўвогуле адносіны з Украінай для нас зараз прыярытэт, бо усе мы разумеем, што лёсы нашых народаў звязаны як ніколі раней. І наш голас павінны чуваць у самой Украіне. Я спадзяюся, што ён будзе больш чутны зараз, калі вось сёння наступная дэлегацыя едзе ў Украіну. Украінскія палітыкі, яны адкінулі все ранейшыя супярэчнасці, спрэчкі, і цяпер выступаюць такім адзіным фронтам перад адзіным ворагам. Ці магчыма такое у дэмакратычных сілах Беларусі аб'яднацца так безумоўна, пакінуўшы супярэчнасці на будучыню, калі Беларусь будзе свабоднай? Цяжкія часы, яны ўвогуле павінны аб'ядноўваць. Можа, я скажу банальную рэч, але толькі калі мы разам, то мы сіла. І ведаеце, у першыя часы, калі пачалася вайна, дэмакратычныя сілы працавалі як адзіны аператыўны штаб. Я размаўляла тады па тэлефоне і з Івонкай Сурвілай, і з Дзяноном Пазняком. Ось вы узгадвалі, што ён ставіцца да мяне даволі крытычна, але я таксама ведаю, што ён патрыёт Беларусі, што яму баліць за Беларусь. І таксама мы пастаянна на сувязі з Паўлам Латушкам, камунікуем з камандай Бабарыкі, мы раімся з аналітыкамі, з экспертамі. І я сама не збіраюся ўдзельнічаць у новых выбарах, таму я заклікаю ўсіх. Зараз мы робім працу, каб потым усе маглі прыйсці на ўчасткі на сумленных выбарах, прагаласаваць і ведаць, што гэты голас будзе залічаны. Вось тады рэйтынг будзе мець значэнне. А зараз мы павінны працаваць разам, каб наблізіць такі дзень. І вы ведаеце, я ганаруся тым, што за гэта 1,5 гады прапаганда столькі раз пыталася нас знішчыць, пасварыць, але гэта ім не ўдалося. Цяпер ва ўкраіне вельмі важная бітва за Донбас адбываецца. Ідзе наступ расійскіх войскаў, і для украінцаў вельмі важныя дні. Вот вы не так давно писали, звярталіся адкрыта да прэзідэнта Зяленскага. Вот цяпер у гэты дзень, калі б вы так сам-насам ці праз Zoom маглі пагаварыць, што б вы яму сказалі?
Перш за ўсё я б сказала яму шчыры дзякуй за тое, што яго праца, штодзённая праца выклікаюць у мяне велізарную павагу. Ведаеце, я бачыла вочы яго, калі ён наведваў Бучу, дзе былі забітыя сотні украінцаў, і я вельмі добра разумею, што ён адчувае, бо яму цяжка там, яму вельмі цяжка даводзіцца зараз. Я адчуваю, які боль і адказнасць выпалі на яго долю. І гэта сапраўдны лідар сваёй краіны. Ён сапраўдны прэзідэнт, які служыць свайму народу. І пасля б гэтага я сказала б яму, што для яго галоўнай заўсёды будзе Украіна, а для мяне галоўнай будзе Беларусь. І таму я б гаварыла з ім пра Беларусь і пра нашы агульныя мэты, каштоўнасці, нашу супрацу ў будучым. Дзякуй вялікі. Гэта была дэмакратычная лідарка Беларусі Святлана Ціхановская. Да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.